Некаторыя дасведчаныя палітычныя аналітыкі лічаць, што ў Беларусі нічога не зменіцца ў 24 годзе. Я з гэтым не згодны. Ёсць шэраг фактараў, і кожны з іх здольны перакуліць сітуацыю з галавы на ногі, і пачнуцца працэсы, якія ўвойдуць у падручнікі па гісторыі. На партнёрскім канале «Рацыя» выйшла маё інтэрв'ю з Валерам Карбалевічам, і людзі, якія захоўваюць у тонусе веру ў перамены, будуць расчараваныя гэтым інтэрв'ю. Гэта не дадасць ім баявога духа. Карбалевіч лічыць, што тренды з 23 года захаваюцца ў Беларусі ў 24 годзе, што выбары, так званыя выбары дэпутатаў Беларусі, перавыбары Пуціна ў Расіі, што не здарыцца ніякіх сюрпрызаў, што прыкметаў міжусобіцы ўнутры рэжыма Лукашэнкі паміж групоўкамі Лукашэнак і Карпянкова-Вальфовіча, што ніякіх прыкметаў ён не бачыць, і што ўвогуле праблемы Лукашэнкі яны нязначныя. Тое, што у Лукашэнкі ёсць праблемы са здароўем, гэта відавочна. Але які насамрэч стан здароўя, ніхто не ведае. А магчыма, з тымі хваробамі, якія ёсць у Лукашэнкі, яшчэ можна доўга жыць. Мы проста не ведаем рэальнага дыягназу. А другі момант, па ўсіх выглядае, і сам Лукашенко гэта гаворыць, што ён нікуды не збіраецца сыходзіць, і ён плануе ўдзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах 2025 года. Такое ўражанне, што Лукашенко ўжо не захоўвае поўны кантроль. Вот што вы думаеце пра маналітнасць у рэжыме, ці парушаная яна? Я пакуль не бачу ніякіх прыкметаў парушэння гэтай маналітнасці, ніякіх трэшчынаў, ніякіх бойкаў, ніякага канфлікту інтарэсаў розных кланаў ці груповак. Магчыма, што яны і ёсць, магчыма, што ўсё гэта адбываецца, але на паверхню гэта ніяк не выходзіць. Чаму я гутарыў з Валерам Карбалевічам? Я прыгадваю 20 год, усеагульную эйфарыю, давайце націснем яшчэ трошкі, рэжым разваліцца. Ну, мільёны на гэта спадзяваліся тады. А вось Карбалевіч апісваў працэсы вельмі стрымана, і ягоныя ацэнкі часта апыналіся правільнымі. Увогуле, для людзям, якія вось такія знаходзяцца пад уздзеяннем эмоцыяў, для цверазення вельмі карысна паслухаць Карбалевіча, ягонае прагматычнае апісанне працэсаў. Ну і часта ён мае рацыю, но я спадзяюся, што не на гэты раз, таму што ёсць шэраг фактараў, драйвераў, якія могуць перакуліць сітуацыю ў Беларусі з галавы на ногі вельмі сур'ёзна. Зараз я іх апішу. І першы фактар – гэта падступныя намеры Расіі у дачыненні да Беларусі. Глядзіце, якая склалася сітуацыя. Для расейцаў яна лепшая, чым была, напрыклад, год таму, больш аптымістычная. А Захад паказаў, што ён не гатовы. Абяцалі ў краіне мільён снарадаў, так? Змаглі паставіць толькі 300 000. Ну, заявілі, што праблема ў нас з боездатнасцю. А чаму б расейцам не развіць поспех, так? Не прамацаць эту боездатнасць НАТО. І калі атрымаецца зашапіцца, ну чаму б не адрэзаць тую ж самую Балтыю з тэрыторыі Беларусі? Вы разумееце, што за часамі Лукашэнкі расейцы праінвеставалі ў Беларусь больш за 150 мільярдаў даляраў, так, па пэўных звестках. Я думаю, што эта лічба можа быць яшчэ большай. І цяпер яны хочуць паймець Беларусь па поўнай. Пачыналася з мігранцкага крызісу, но ніхто не верыў, што такое ўвогуле магчыма. Калі казалі пра напад з тэрыторыі Беларусі на Украіну, то нават самыя украінцы ў гэта не верылі. Гэта здарылася. І можа быць яшчэ горшая эскалацыя, яшчэ большая катастрофа для Беларусі, калі ўжо не атрымаецца адскачыць, калі ў нас разгарыцца вайна. Гэта напад з Беларусі на адну з краін НАТО, хутчэй за ўсё на Літву. Вось гэтае падраздзяленне Мікалая Карпянкова, так, это спецназ, так, дзе вагнераўцы, дзе рыхтуюць штурмавікоў. Для чаго гэта все абараняцца? Я думаю, што это робіцца для вось гэтага сцэнара нападу на адну з краін НАТО, на правакацыю, каб праверыць баяздатнасць. Змогуць абараніцца, змогуць, ці будзе удар у адказ, які будзе гэты удар у адказ, ці гатовая гэта НАТО прамацаць сітуацыю. І калі будзе удар у адказ, то будзе ён не па Маскве, а будзе ён па беларускай тэрыторыі.
Канешне, Лукашэнку такія варыянты не патрэбныя, ён зробіць усё магчымае, каб гэтага не адбылося. А што калі ўнутры беларускага рэжыма іншая групоўка канкурэнтаў, яна якраз такі рыхтуе вось такі вось падступны сцэнар. І гэта будзе прамы канфлікт нават на этапе падрыхтоўкі. Это будзе варажнеча, вайна. І, канешне, вельмі сур'ёзныя рызыкі для Беларусі, што Беларусь уцягнецца ў наўпростую вайну, што мы можам зазнаць усе гэтае вайсковае знішчэнне, але разам з тым можа адкрыцца вакно магчымасцяў. Другі фактар – гэта недавер Расіі да Лукашэнкі. Валер Карбалевіч перакананы, што падчас вайны для Пуціна скінуць Лукашэнку – гэта вельмі неразумны крок, таму што стрыжань рэжыму у Рэспубліцы Беларусь гэта Лукашенко. Лукашенко знікае, все пачне развальвацца і кантраляваць гэты рэжым стане немагчыма. Ну, падчас вайны, паводле логікі, такое Пуціну не патрэбна. У той жа час расійскі палітолог-імперац Андрэй Суздальцаў, вось толькі-толькі ягоны тэлеграм-канал прызналі экстрэмісцкім, у яго Беларусь не злазіць з языка. Вось гэтая апошняя ініцыятыва наконт амністы, Суздальцаў бачыць у гэтым, што Лукашенко шукае кампрамісы з Захадам, што ўжо ёсць дамоўленасці, што гэта будзе выпуск палітвязняў, што гэта прыкмета манеўру Лукашэнкі. Ну, расейцы за гэтым сочаць. Я перакананы, што яны разумеюць, што падчас аслаблення Расіі узрушны момант. Лукашенко можа пераабуцца, можа здарыцца неймаверная метамарфоза. Мы атрымаем новага зацятага еўрааптыміста, друга Украіны там і гэтак далей. Расейцы разумеюць гэта, таму я лічу цалкам імаверным, што яны могуць паспрабаваць змяніць сітуацыю, то есть правернуць так, што вот эта вось прарасейская групоўка сілавікоў будзе кантраляваць краіну, но у іх няма такой персоны больш-менш папулярнай. А чаму б не прывесці з Расіі таго ж самага Румаса, экс-прэм'ера, так, многія будуць пляскаць у далоні, пачнецца рэальная лібералізацыя, выпусцяць палітвязняў. У той жа час Расія будзе захоўваць поўны кантроль над Беларусю і ў патрэбны момант скарыстаюць нашу тэрыторыю ў вайсковых мэтах так, як ім захочацца. Але сам момант знікнення Лукашэнкі, такое ўжо магло адбыцца, і пагроза у вялікай ступені сыходзіла з Расіі ў 2020 годзе. Лукашенко нездарма трымаў маторы самалётаў, рухавікі заведзенымі, так, адпраўляў сям'ю ў Турцыю там на нейкі час, разумеў, што шалі вагаў могуць схіліцца не на ягоны бок. Я перакананы, што падобны сцэнар ён бачыць і зараз, што адпаведная каманда эвакуацыі гатова проста штодня, і што гэты сцэнар цалкам сабе імаверны. Ну і для нас зноў-такі это вакно магчымасцяў. Пачнуцца вельмі сур'ёзныя працэсы. І той, хто думае, што перамены ў Беларусі яны дзесьці там далёка-далёка, я думаю, што яны нашмат бліжэйшыя, чым многім падаецца. Трэці фактар эканамічны. Я думаю, што ў 2024 годзе Беларусь можа зазнаць эканамічны землятрус. Не буду строіць сябе, канешне, эканаміста, паразважаю з пункту гледжання сярэднестатыстычнага чалавека. Я ведаю, што кошты ў крамах, слухайце, на канале Пара ёсць адпаведныя ролікі з параўнаннямі, яны таннейшыя нават, чым у кіеўскіх крамах. З Польшай пагатоў я нават параўноўваць не буду. І ўвогуле дабрабыт такого сярэднестатыстычнага беларуса з 2020 года ён ці не змяніўся, ці змяніўся зусім нязначна. І сапраўды там у беларускай эканоміцы там запраўляюць усім, я думаю, што кваліфікаваныя менеджеры. Глядзіце, і экспарт змаглі дыверсіфікаваць там на Кітай, на Афрыку. То бок спрацавалі, здавалася б, не кепска. Але кожны чалавек разумее, што цудаў не бывае, і тут няма цуда. І што беларуская эканоміка працуе ненатуральным чынам, гэта прамыя уліванні з Расіі, так, мільярды даляраў з Расіі, там 10-15 мільярдаў. Я не ведаю гэтых лічбаў, іх ніхто не ведае, але вось сакрэт гэтага эканамічнага цуда ў сённяшняй Беларусі. І вось калі Расія паспрабуе ажыццявіць пэўныя планы, апісаныя ў гэтым відэа, а Лукашенко будзе гэтаму працівіцца, тады Расія проста можа перакрыць гэты кранік з мільярдамі, так? І вельмі хутка у Беларусі здарыцца эканамічны крах.
і мільёны людзей апынуцца у галечы. І гэта будзе нагода для вельмі сур'ёзных закалотаў. Таму што тое, што адбылося ў Беларусі, вось гэты фінансавы крызіс 2011 года, помніце, калі даляр там скакануў у 3 разы, но это падасца проста дзіцячым садком у параўнанні з тым, што будзе. Ну і чацвёрты фактар – гэта выключная важнасць беларускай тэрыторыі ў сённяшнія неспакойныя часы, калі там на розныя саміты, сустрэчы сустракаюцца вайсковыя там і стратэгічныя эксперты, то размовы пачынаюцца з Беларусі і сканчваюцца Беларуссю. Таму што Беларусь – гэта яна важная структура абарончага поясу заходняй цывілізацыі. Захаду патрэбная самадастатковая, пажадана багатая Беларусь, вельмі мілітарызаваная, там можна прыклад такой краіны прывесці Ізраіль. Вось такім Захад бачыць Беларусь, так? То есть вось гэта мадэль Беларусь як васал, там якая смокча нафту і жыве з гэтага, там смокча нафту ад Расіі, а сама не развіваецца, Захад у гэтым абсалютна не зацікаўлены. Але, на жаль, сёння сітуацыя іншая. Беларусь краіна васал, так званы беларускі балкон, які пагражае Балтыі, Польшчы, Украіне і ў тым ліку пагражае ядравай зброяй. Таму адна з самых першых, самых важных задачаў Захаду вырашыць праблему гэтага беларускага балкона. Гэта проста факт. І калі вы думаеце, што там Расія зараз зможа набраць абароты і выступіць супраць Захаду, вы дарма так думаеце. Так, Захад это апынулася, што это такі грувасткі механізм, вось гэтае засілле лева-ліберальных ідэяў, но это вельмі кепска для сённяшніх неспакойных часоў. Ну і в ЗША сітуацыя зменіцца, это зараз там перадвыбарчая гонка, але ўжо ў 24 годзе, ў лістападзе можа з'явіцца новы прэзідэнт, можа быць Трамп, а мы помнім, як вырашаў пытанне Трамп. На словах там ледзьве не прарасійскі, сексіст там і гэтак да і вар'яты, там рэднекі яго любяць. А на справе вы помніце, без адзінага стрэлу, здзелка з саудзітамі па нафце, абвалілі сусветныя кошты на нафту, все, у Расіі эканамічны крызіс жудасны і гэтак далей. Таму не сумнявайцеся, Захад зможа разагнацца, размяцца і набраць абароты па поўнай праграме. Лепш, каб наша праблема беларуская вырашылася праз Украіну, каб яны належным чынам своечасова дапамаглі ўкраіне, але ўжо далёка не факт. Я думаю, што да таго часу і Беларусь уцягнуць у вайну, дзякуючы намаганням нашага так званага старэйшага брата Расіі, а насамрэч нашага галоўнага геапалітычнага ворага цягам гісторыі. Таму такая сітуацыя, як сёння, яна не захаваецца надоўга. Я думаю, што 24 год ён будзе вельмі цікавым і небяспечным. На жаль, небяспечным, але мы атрымаем шанс на незалежнасць, на свабоду, на пабудову краіны з вельмі вялікімі перспектывамі. Краіны, дзе мы самі зможам вырашаць пытанні, разумееце, уплываць на сітуацыю, выстаўляць свае правілы гульні, а не жыць на падачке агрэсіўнай імперыі зла. Пора.